Глибоко поважаний Справа Кшиштоф, секретар нунціатури апостольської Білорусі. Ваши эксцелленции, на чоле со старшиней конференции біскупов Беларуси, сензом арцибіскупом Юсуфом Станевским, эксцелленция, шановний біскуп Олег, пастор Віцебської дієцезії, який запросив нас усіх на эту урочистость, поважаний архімандрит Сергій Гаєк, апостольський адміністратор для греко-католиків Білорусі, шановний пробашчий пустож, это санктуарія, поважані святари, консекровані особи, семінаристи, представники державної влади, шановні представники дипломатичної місії, гостинные парафіяни Браславської парафії, шановні гості, пілігрими, дорогі сябри. Як і кожний год у середині жнивня ми пілігримуємо сюди у санктуарії Маті Божої Володарки Озера. Ми приходимо як пілігрими, щоб віддати хвалу Богу праз Марію. Ідемо до гэтага славутага ласками образа, які веками користаються особливою пошаною вірників, щоб у яе, Маті Божої, спознать Божию милосердность и суцяшение. Как у свою чергу и мы сами могли суцяшать тых, кто знаходится под якимсь пригнетом, менавіта тым суцяшением, якое мы атрымліваем от Бога. Однако в гэтым годзе, як мы чули, характер гэтага чарговага піліграмавання ў гонар Марыі, ён асаблівы і выключны. Марыя, Маці Божая Браславская, прысутнічае сярод народу гэтай зямлі вякамі, на працягу жыцця многіх пакаленняў. Яна ушаноўваецца ў гэтым святым месцы шмат стагоддзяў і ў сваёй цудадзейнай выяве уводзіць кожнага і кожную з нас у таямніцу Хрыста і ў таямніцу Касцёла. Яе браслаўскі абраз належыць да абразоў Маці Божай, якая прадстаўляецца менавіта як дарога, якая вядзе да Хрыста і указвае на яго. Дарагія, мы запрошаныя Марыяй стаць на гэтую дарогу і адважна пайсці з ёю, з Марыяй. Гісторыя гэтага абраза Маці Божай, напэўна, доўгая гісторыя людзей розных стагоддзяў і пакаленняў, жыхароў гэтых земляў, якія менавіта тут, менавіта перад Марыяй, вучыліся давяраць Богу, а таксама знаходзілі сілу, якую дае Бог, каб зносіць пакуты і цяжкасць жыцця. Чэрпаць надзею і моц для хрысціянскага жыцця і сведчання, якое яны давалі сваім жыццём Хрысту. Прысутнасць Марыі у маім і тваім жыцці, дарагі брат і сястра, гэта тэма, на якую можна казаць, слухаць, пісаць і чытаць бясконца. Яна непарыўна злучана з нашым духоўным сыноўствам, абранніцкай любоўю Бога і са святасцю. Бо клопат аб тым, каб твае адносіны з Езусам былі прыгожымі і сталымі, гэта найперш яе клопат. І аб гэтым, дарагія мае, я хацеў бы найбольш сёння сказаць. Ёсць такая цудоўная кніга «Жыццё Марыі ў бачаннях вялікіх містыкаў жанчын». І гэта кампіляцыя такіх фрагментаў бачання Брыгіды Шведскай, Элжбеты Гесенскай, Марыі Агрэцкай і Ганны Кацярыны Эмерыт, якія кажуць пра жыццё Маці Божай. Апрацаваў яе свецкі мужчына, францішканскі тэрціарый Рафаэль Браун з Нью-Йорка. І ведаеце, гэтая кніга, на маю думку, з'яўляецца вялікім багаццем для душы і пашырае погляд на Марыю. Усе бачанні, апісаныя ў ёй, паказваюць, як любіць Бог Марыю, як захапляецца ёю неба. Усе гэтыя апісанні на падставе аб'яўлённага слова тлумачыць нам, кім з'яўляецца Марыя з першай секунды свайго існавання.
Таму, дарагія мае, набліжаючыся да Марыі, мы заўсёды набліжаемся да Бога. Святы Людвік Гриньон де Монфор піша, праз Марыю распачалося збаўленне свету, і праз Марыю яно мусіць здзейсніцца. Роля Марыі, дарагія мае, не скончылася. І разам са святым Людвікам пра гэта пісалі і казалі шмат святых. Аднойчы я глядзеў у інтэрнэце апел на Яснай гары. І тады арцыбіскуп Чэнстахоўскі перад благаслаўленнем на заканчэнне апеля сказаў пару слоў. І гэта неяк так запомнілася мне, што ходзіць за мной да сённяшняга дня. Арцыбіскуп Вацлаў сказаў тады такія словы: калі мы хочам быць сабой, мы павінны быць Марыйнымі. І ад таго часу, дарагія мае, гэта скача у мяне дзесьці па шэрых клетках і нараджае новыя высновы. І менавіта такімі думкамі ў гэтым годзе я падзяліўся у казанні на ўрачыстасці ў Буцлаве, сцвярджаючы, што марыйнасць – гэта на самой справе наша тоеснасць, ідэнтычнасць. Бо заўважце, дарагія мае, марыйнасць – гэта як бы сінтэз каталіцкасці. Любіць Езуса, ісці з ім праз жыццё, дзяліцца ім са светам, праводзіць з ім час, любіць іншых, дайсці да неба. А ўсё гэта пра яе. І ўсё гэта таксама пра нас. Як добра, дарагія мае, што нашы дарогі не чужыя Маці Божай. Калі хочам быць сабой, як хрысціяне, мы мусім быць марыйнымі. Калі хочам быць сабой, як дзеці Божыя, мусім быць марыйнымі. Бо для здаровай духоўнасці маёй душы патрэбны і айцец, і маці. Пра Марыю шмат кажуць нам і апосталы. Ці звярталі вы калісьці ўвагу на тое, што Езус паклікаў іх у розных месцах? Заўважце, напрыклад, Пятра з Андрэем і Якуба з Янам над Галілейскім возерам, Мацвея ў памяшканні мытні, Філіпа з Бетсайды паклікаў час размовы ў яго родных мясцінах, яго сябра Барталамея з Каны Галілейскай паклікаў тады, калі да Езуса яго прывёў менавіта Філіп. Астатніх таксама паклікаў у канкрэтныя моманты і ў канкрэтных месцах. І гэта іх адрознівае. Бо кожнага апостала Езус кліча выключным чынам, так як цябе і мяне. Пазней яны спадарожнічаюць Езусу 3 гады да самай яго смерці. Езус цярпяліва іх выхоўвае, ён інвестуе ў іх, бо пасля яго смерці многае будзе ад іх залежыць. І найперш Езус вельмі іх любіць і сапраўды сябруе з імі. Яны разам клапоцяцца аб людзях, часам супольна адпачываюць, моляцца, нават спяваюць. Захапляе тое, што пад канец зямнога жыцця Езус пакідае сваіх умілаваных апосталаў пад апекай Марыі. Іх адрознівае паходжанне, узрост, адрозніваюць тэмпераменты і досвед. Але тое, што іх злучае, гэта жыццё з Езусам, а пасля яго смерці апека Марыі. Гэта яна абуджала ў іх дух, перш чым кожны накіраваўся ў свой бок пасля спаслання Духа Святога. І гэта з ёю яны супольна маліліся перад яго атрыманнем. Ведаеце, мяне заўсёды ўзрушвае гэтая тонкая дэталь з дзеяў апосталаў. Аўтар святы Лука перш чым успомніць аб тым, што апосталы аднадушна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, пералічвае іх усіх па імёнах. Ніхто, акрамя Юды, не адсутнічае. 11 імён апосталаў, якіх фармаваў Езус побач з сабой. Цяпер усе яны каля Марыі, каля маці. Чаму гэта так незвычайна, дарагія мае? Бо, ведаеце, прывядзенне спісу ўсіх апосталаў – гэта ў Бібліі штосьці вельмі рэдкае і ўзнёслае. Святое Пісанне пералічвае апосталаў па імёнах толькі выключна ў 2 момантах. Першы раз пры ўсяночнай малітве Езуса на гары Езус маліўся ў самотнасці, ў цішыні ўсю ноч. І потым кліча да сябе 12.
І гэтая сцэна апісана Матвеем, Маркам і Лукой. І гэта быў вельмі важны момант для місіі апосталаў. Бо Езус даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Езус высылае апосталаў на самастойнае прапаведванне. А потым у Бібліі прыводзіцца іх спіс яшчэ толькі адзін раз, а менавіта пры малітве з Марыяй. А паколькі Святое Пісанне робіць тут тое ж самае, відавочна, гэты момант для апосталаў быў такі ж важны. Гэта 2 хвіліны, якія пакідаюць моцны адбітак на духоўнасці апосталаў. Гэта 2 моманты, важныя для іх апостальскай місіі. Заўважце, першы раз малітва Езуса і выйсце ў свет, а другі раз малітва Марыі і зноў выйсце ў свет. Езус ведаў, што робіць, калі пакінуў апосталаў пад апекай сваёй маці. Калі ён уваходзіў у неба, ён сказаў: «Не пакіну вас сіротамі». І тут, дарагія мае, справа не толькі ў тым, што ён абудзіў у іх сэрцах сыноўства адносна Айца, не толькі ў тым, што паслаў ім пазней Духа Святога, але і ў тым, што пасля яго адыходу яны ні на секунду не пазбаўлены на зямлі апекі любячага сэрца, якое так падобна да Езусавага сэрца. У бачаннях Ганны Кацярыны Эмерых мы можам прачытаць аб тым, што пасля спаслання Духа Святога Марыя яшчэ доўга заставалася з апосталамі. Як яна была для пачатку жыцця Езуса, так была для пачатку Касцёла. Бо яна нястомна, нанова нараджала, аберагала, захоўвала веру апосталаў і першых хрысціян. З усяго шэрагу гэтых нашых апосталаў асаблівай увагі заслугоўвае святы Ян. Ведаеце, дарагія мае, Ян – гэта такі дасканалы сімвал кожнага з нас. Умілаваны вучань, дзіця Бога, сябар Езуса. Але ён выключным чынам будаваў таксама адносіны з Марыяй. І ўсё гэта вынікала непасрэдна з жадання самога Езуса. Прыгледзімся ж да таго, як выглядаў працэс яго духоўнага развіцця і якой любоўю ён адорваў Марыю. Са старонак Евангелія мы можам вылучыць прынамсі такія 3 рысы гэтай незвычайнай марыйнасці святога Яна апостала. Па-першае, ведаеце, толькі 2 разы Езус называе Яна сынам. Першы раз ён кажа, што Ян – гэта сын грому. Евангеліст Марк піша нават, што гэта было сказана не аднойчы, а што Яну і яго брату Езус даў гэтае імя як прозвішча, даў ім імёна Баанергас, што азначае сыны грому. Адкуль такое прозвішча? У Лукі мы чытаем, што калі Езус цвёрда вырашыў ісці ў Єрусалім, выслаў пасланцоў перад сабою, пайшоўшы, яны ўвайшлі ў самаранскую вёску, каб прыгатаваць яму побыт. Але там не прынялі яго, бо ён накіроўваўся ў Єрусалім. І калі вучні Якуб і Ян убачылі гэта, сказалі: «Пане, хочаш, мы скажам, каб агонь сышоў з неба і знішчыў іх?» І ўсё ясна. Ян з братам хацелі пагуляць у грымоты. Літаральна. Заўважце, як гэта нам блізка. Навяртанне агнём і мячом. Гнеў на праціўнікаў Езуса. Ян так закапляўся Езусам, што хацеў правучыць агнём тых, хто яго не любіў. І гэта быў першы раз, калі гэтага свайго неачэсанага Яна Езус назваў сынам, прычым сынам грому. А памятаеш, дарагі брат і сястра, у які момант Езус называе яго сынам у другі раз? Гэты момант ты пачуў у Евангеліі. Паглядзі на крыж і будзеш ведаць. Перад самай смерцю Езус кажа Марыі пра Яна: «Жанчына, вось сын твой». Ужо не сын грому, а твой сын. За 3 гады фармавання і сталення каля Езуса Ян перажывае духоўную перамену. Дарога яго развіцця – гэта дарога, каб з сына грому стаць сынам Марыі. І вось гэта напрамак, гэта наш напрамак. Перастаць быць дзіцём грому, а будучы дзіцём Бога, стаць таксама дзіцём Марыі.
По-другое, Езус дал Яну Марию як маці перед самой смертью. Дорогие мои, это такая хвилина, когда Езус покидает Истамен, а значит, окресливая найважнейшая речь. Езус доручає Яну Марию як своє найбільше багаття, а Ян приймає її від ім'я усього чоловіцтва, від ім'я кожного з нас. І що менавіта робить Ян, коли Єзус каже йому: «Вось маці твоя»? Ми чули, і з гэтага часу вучень узяв її до себе. Літерально, в грецкой мове есть там такие слова «эйстаидия», а значит «вовластные». И тут, дорогие мои, думка, як быццам обрывается. Лепш за ўсё тое, што гэта сам Ян пісаў гэтае Евангелие. Ён пісаў пра сябе самога, бо, напэўна, ведаў, што піша. Ён схаваў сваё імя пад словам «вучань», але не змог схаваць сваёй блізкасці з Марыяй. Бо не напісаў, што ўзяў яе проста да сябе, а што прыняў яе ва ўласныя. Так быццам хацеў бы, як пакінуць чытачу магчымасць дапісаць канец гэтага сказу. Мовазнаўцы і спецыялісты біблійнай грэцкай мовы каментуюць гэта так, што выраз «эйстаидия» азначае ва ўласныя справы, маёмасць, адносіны, праблемы. І тут маецца на ўвазе не толькі дом, увогуле маецца на ўвазе ўсё. Ян не ўзяў Марыю выключна пад свой дах, даючы ёй фізычнае месца ва ўласным памяшканні, ён даў ёй доступ ва ўсё сваё жыццё. Успрыняў яе не як суседку па памяшканні, а згодна з пажаданнем Езуса, як уласную маці. Ён даў ёй доступ у сваё сэрца. І гэта, дарагія мае, нашае заданне сёння і назаўсёды. І па-трэцяе, апошняя вячэра. Мы добра ведаем гэтую сцэну. Ян спачувае на сэрцы Езуса. Але пасля яго смерці, калі страціў умілаванага сябра, а адначасова прыняў Марыю ў сваё жыццё, то, як успаміналі мы хвіліну таму, разам з апосталамі ён маліўся з Марыяй. І Ганна Кацярына Эмерыт піша ў сваіх бачаннях, што Ян фізычна туліўся тады да сэрца Марыі. Ён чапляўся за яе як дзіця. І гэтак жа было ў час спаслання Духа Святога, пра што пісала іншая з жанчын-містыкаў, узгаданых сёння. Ян прайшоў не толькі ад ментальнасці сына грому да сталасці сына Марыі, але і ад сэрца Езуса да сэрца Марыі. І не трэба, дарагія мае, быць тут шакаваным гэтым, бо можна спытацца, што гэта за чарговасць, ці гэта не ерась. Бо чалавек жа ідзе да Езуса праз Марыю, ад Езум пер Маріям, а не наадварот. Бясспрэчна, гэта так. Але адначасова да глыбокай праўды пра Марыю і да блізкасці з ёю мы прыходзім, беручы прыклад з Езуса. Бо да яго праз яе, а ад яе да яе дзякуючы яму. І тут, дарагія мае, справа не ў нейкім пасрэдніцтве Езуса перад Марыяй. Не, гэта сапраўды было б грубай абразай, рэлігійным такім тэалагічнай катастрофай. Бо ў напрамку пасрэдніцтва гэта Марыя заступаецца за нас перад Езусам і ніколі не наадварот. Затое ў парадку любові, у прасторы адносін, блізкасці, да сэрца Марыі мы прыходзім дзякуючы Езусу, бо гэта ён, як дзіця, першы прайшоў гэты шлях і даў нам доступ да яго. І таму наш Пан і Бог Езус Христус, праз касцёл, заахвочвае аддавацца Марыі, каб мы даручалі сябе яго маці, каб мы яе любілі і туліліся да яе. Чуеш, брат і сястра? Езус нас просіць, каб мы любілі Марыю, каб мы туліліся да яе, каб мы ёй давяралі і дазвалялі ёй суцяшаць нас. Не дзіўна, паколькі наш Езус сам гэта сам рабіў. Ён заахвочвае нас да гэтага, бо ён сам упэўніўся, як добра мець Марыю сваёй мамай. Ён першы спазнаў, як цудоўна яна можа любіць. І Марыя ў гэтым сапраўды добрая.
Єсус, напевно, кожному з нас охотно розказав би, як добре йому було і єсть з йою. І тому менавіта нам Ён дав її. Тому поділився йою з нами, бо Він добре ведає, як шмат значить її присутність. Єсус дав нам Марію так само для того, щоб ми до кінця заховали у собі духовне синовство. Тому, дорогі мої, дякуючи їй, Богу і Отцу, з нами криху легче. Єсус укрив нас під плащом Марії на випадок, коли б нам, як апостолам, прийшло у голову спрачатися за величі або сумніватися у їй. Єсус, даючи нам Марію, справді поділився з нами своїм найкоштовнішим скарбом, безцінним скарбом. І її роль у земному житті Єсуса просто неописальна. Вона здивляє, і вона справді захопляє. Марія робить так, що я більше люблю Єсуса, а Єсус учить мене любові до її, бо нема нікого, хто б любив її більше, ніж Єсус. І тому сьогоднішня урочистість Найсвятейшої Панни Марії Браславської збирає нас з надією, що любов до Бога, до Божої Матері і до кожного чоловіка переможе усілякі поділи, що вона перемінить обличчя нашої білоруської землі. У Твої руки, Марія, Маті Божия Браславської, Володарка Озера, мы отдаем наше минулое, наше сегодня и будущее, все наше особистое и громадское життя. У Твоей матчиной руки отдаем наш костел католицкий в Беларуси, увесь повсюдный костел и все, что мы любим у Богу. Прими нашу покорную молитву и притули нас до своего матчиного сердца. Аминь.